воскрешення, как не стратили избавления, але неба отримали, Тебе вечно прославляли. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Падчас гэтай імшы я малюся ў інтэнцыі ўсіх дзяцей і іх бацькоў аб павазе да жыцця ненароджаных дзяцей, у інтэнцыі маці ў благаслаўлёным стане, а таксама ў інтэнцыі сужэнстваў, якія не могуць мець дзяцей. Таксама молімся за памерлых Мар'яна і Еву Ашмянскіх, Мікалая Далгова, Елену Івана, Леаніду Ігнація, Эвеліну Туміловіч, Яніну і Владзіміра Демідовіч, каб абмытыя крывёю Хрыста былі даведзеныя да хвалы ўваскрашэння. Ксёндз Ігар моліцца у інтэнцыі грыгарыянскай святой імшы. Слово Твое, Пане, светач для маёй нагі. Аллилуйя. Сядаем. Читание книги мудрости Сираха. Дитя. Слово Твое светач для маёй нагі і святло на маёй сцежцы. Я дал клятву и постановил заховывать Твои справедливые присуды. Я вельмі прыгнечаны, Пане, ажыві мяне паводле свайго слова. Хай же буде приємной Тебе, Пане, ахвяра уста моих. Научи меня Твоим постановам. Маё жыццё ўсцяж у небяспецы, але закону Твайго я не забываю. Грешники поставили пасту на меня, але я не отступился от Твоих наказов. Твои сведчанні моя спадчына навеки, бо яны радасць майго сэрца. Я сияю свое сердце, как завсёды выполнять Твои наказы, аж до самого конца. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Як бы ласка гребу теперь и завсёды, и на навеки вечные. Слово Твое, Пане, светач для маёй нагі. Аллилуйя. Адары мяне радасцю, Перед Твоим, Пане, аллилуйя. захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Сказал я Пану, Ты мой Пан, няма у меня ніякого добра, апроч Тебе. Уся моя любоў скіравана да святых, выбітных мужоў яго зямлі. Ты, як хто ідзе за чужими богами, умножає своє терпіння. Я не буду ліць іхніх крывавых ахвяраў, іх імёнаў не вымавяць мае вусны. Пан частка спадщини моєї і келиха моєго, ён лёс мой тримає. Шнуры адмерылі мне шчодры надзел, і моя спадчына мне вельмі даспадобы. Благословляю Пана, який дає мені пораду, мой ночу учить мяне моє серце. Пана маю заўсёды перад вачыма, ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Радуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно. Бо не пакінеш душы моей у адхланні, і не дасі святому Твайму убачыць тленне. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Як бы ласка гребу Тебе и завсёды, и на навеки вечные. Адары мяне радасцю перад абліччам Тваім, Пане. Аллилуйя.
На імя Езуса схілілася кожнае калена. Езус Христос, будучи ў постаці Бога, не скарыстаў з таго, каб быць нароўні з Богом. Але вырваўся самого сябе, прыняўшы постаць сваю, прыпадобніўшыся да людзей, і з выгляду стаўшы як чалавек. Прынізіў сябе, будучи паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Каб на імя Езуса схілілася кожнае калена, стварэнняў нябесных, зямных і падземных. І каб кожны язык прызнаваў, Панам ёсць Езус Христос, дзеля хвалы Бога Отца. Хвала Отцу і Сыну, і Духу Святому. На імя Езуса схілілася кожнае калена, стварэнняў нябесных і зямных. Аллилуйя. Молімся. Усемагутны Боже, Ты штогод дазваляеш нам адзначаць дзень пасвячэння гэтай святыні, выслухай просьбы Твайго народа і ўчыні, каб ён заўсёды з чыстым сэрцам служыў Табе тут і дасягнуў паўнаты адкуплення. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читание книги мудрости Сираха. Дитя, раби своей справы у покоры, и будет любить тебе человек богоугодный. Чем больше ты великий, тем больше покорным становися, и ты знойдешь ласку в очах Пана. Бо великая могутность Пана, и праз покорных прославляется Йон. Нема леку на недолю гонористого, бо паросток зла пустил им корони. Сердце разумное разважае над приповестью, а медь уважливое в ухо — это ожидание мудреца, это Слово Божие. Боже, Ты подрыхтовал дому Богому. Боже, Ты подрыхтовал дому Богому. А справедливые нехай возрадуются и взвеселятся перед Богом, и триумфуют у радости. Спявайте Богу, славьте имя Его, радуйтесь перед Его обличием. Боже, Ты подрыхтовал дому Богому, Отец для сиротов и судья удовов, Богу Своим святым жили. Бог рихтує дом для самотних, вязнів виводить до щастя. Боже, Ти подрихтовал дому Богому, щодрий дощ спаслав Ти, Боже, подмацовал свою знемоглую спадщину. Твоє створенні там жили, у добрині своєї Ти допомагав Богому Боже. Боже, Ти подрихтовал дому Богому,
Читання послання до Габреяў. Браты, вы не приступіліся ні да намацальнага, ні да распаленага агню, ні да змроку, цемры і буры, ні да гулу трубы і такога голасу словаў, што тыя, хто яго пачуў, прасілі больш не звяртацца да іх непасрэдна. Вы ж приступіліся да гары Сіён і да горада Бога жывога, да нябеснага Єрузаліма, дзе безлічы анёлаў, да святочнага сходу, да касцёла першародных, запісаных у нябёсах, і да Бога, суддзі ўсіх, да духаў праведных, якія дасягнулі дасканаласці, да Езуса, пасрэдніка новага запавету. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Возьмите ярмо мое на себе, кажа Пан, і навчитеся ад мяне, бо я тихий і покорний серцем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Калі Езус прыйшоў у суботу дадому аднаго з кіраўнікоў фарысейскіх з'есці хлеба, яны сачылі за ім. Заўважыўшы, што запрошаныя выбіралі першыя месцы, расказаў ім прыпавесць. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, не сядай на першае месца. Каб не аказалася, што нехта з пакліканых ім больш ганаровы за цябе. І каб той, хто запрасіў і яго, і цябе, не падышоў і не сказаў табе, саступі яму месца. І тады з сорамам павінен будзеш заняць апошняе месца. І калі цябе запросяць, прыйдзі і сядай на апошняе месца. Каб той, хто цябе запрасіў, падышоў да цябе і сказаў: дружа, перасядь вышэй, тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзіць з табою. Кожны, хто узвышае сябе, будзе паніжаны, а хто паніжае сябе, узвысіцца. Пасля Езус сказаў таму, хто запрасіў яго: калі наладжваеш абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ні братоў тваіх, ні родных тваіх, ні суседзяў багатых, каб і яны не паклікалі цябе ў адказ, і ты атрымаў бы адплату. Але калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых, і шчаслівы будзеш, што яны не маюць як адплаціць табе, бо адплаціцца табе у дзень уваскрасення справядлівых. Гэта слова Пана. У Евангелии, дорогие браты и сестры, шмат разоў описывается контакты Иисуса с фарисеями. Фарисеи як бы былі бліжэй да яго па перакананнях, чым садукеі. Садукеі і фарисеі, а таксама прыхільнікі Ірада, гэта былі такія тры уплывовыя партыі у Ізраілі. Садукеі трымалі апеку над святыняй, даход ад пілігрымак, але не верылі, напрыклад, ва ўваскрасенне з мёртвых. Фарисеі
З іх звычайна выбіраліся першасвятары, і яны якраз такі верылі ў тое, што можна ўваскрэснуць з мёртвых. Але яны з падазрэннем ставіліся да таго, што казаў Езус. І вось сёння мы чуем, як Хрыста запрашаюць да аднаго з кіраўнікоў фарысейскіх на пачастунак, і фарысеі прыглядаюцца, як Езус будзе сябе паводзіць. Паступова Езус будзе ўзмацняць свае аргументы супраць фарысеяў і сваю спробу дастукацца да іх, але на пачатку ён гаворыць дастаткова лагодна. Ён расказвае ім, як бы мы цяпер сказалі, такі лайфхак: калі цябе запрашаюць куды-небудзь, не займай першае месца, бо, можа быць, прыйдзе хтосьці важнейшы, і трэба будзе яму месца з сорамам перад іншымі саступіць. Але далей Езус кажа пра тое, што варта не шукаць у гэтым свеце узнагароды для сябе. Калі мы шукаем узнагароды для сябе, ён прыводзіць такія прыклады: запрашаем каго-небудзь, хто нас потым можа запрасіць узамен. Калі дзелімся з кімсьці, хто потым з намі можа падзяліцца, то ўзнагароду атрымаем, але толькі тут, на зямлі. Але можам яшчэ таксама пазмагацца за ўзнагароду там, на нябёсах, калі мы будзем шчырыя, калі будзем шчодрыя, калі будзем гатовыя паслужыць таму, хто нічога не можа даць узамен. Можа быць, гэты чалавек не той, што не мае грошай, ён нават эмацыянальна нам не захоча, не зможа як-небудзь адудзячыць. Хрыстос у чым у асноўным дакарае фарысеяў? Які іх найбольшы грэх? Які ўвогуле найбольшы грэх, калі мы прасочым за навукай Езуса? Нават не гэтыя цялесныя грахі, а думка аб сваёй элітарнасці, самадастатковасці і самазбаўленні. Фарысеям Бог як бы насамрэч не патрэбны. Яны перакананыя, што яны робяць усё настолькі правільна сябе паводзіць, што ў Бога няма ніякага іншага выбару, як толькі даць ім першае месцы на зямлі і там, на нябёсах. Езус жа захвочвае нас быць людзьмі пакорнымі. Фарысеям не хапала пакоры. Пакора – гэта не фальшывае прыніжэнне сябе, што я параўнанне сябе, тым я лепшы за іншых ці горшы за іншых. Сапраўдная пакора – гэта уменне убачыць сябе, які я у Божых вачах, які я сапраўдны. Я магу быць добрым лекарам, напрыклад, і я магу это разумець, што я добры лекар, Богу за гэта падзякаваць. Гэта таксама будзе пакора. Буду развіваць свае здольнасці, напрыклад. Але калі я параўноўваю сябе, і нават калі раблю найбольшыя грахі, параўноўваю сябе з іншымі, я заўсёды магу знайсці кагосьці, як быццам бы горшага за мяне. Але мы не ведаем да канца ні матываў, чаму іншы чалавек так паступае, ні з якога асяроддзя ён паходзіць. Бог ведае яго сэрца. Таму наступнае, што Езус у чым будзе дакараць Езус фарысеяў, што яны хуткія на тое, каб асуджаць іншага чалавека. Мы памятаем гэтую прыпавесць, дзе фарысей моліцца, і ён дзякуе Богу за тое, які ён добры, што ён захоўвае пост, захоўвае розныя рытуалы, што не такі, як мытнік, які ў гэты момант стаіць побач. Гэта добра захоўваць рытуалы, гэта добра захоўваць розныя абрады, захоўваць пост, але для таго, з якой мэтай, з якім матывам, каб яшчэ больш пасябраваць з Богам і паглядзець на сябе Божымі вачыма. Заўсёды ёсць штосьці, што я магу у сваім жыцці выправіць з Божай дапамогай, і дабро ёсць нейкае, якое я магу развіць. Мы не жывём на зямлі, каб не грашыць.
Мы живем на зямлі, каб рабіць добро, і калі я раблю добро, я умею гэта добро адкрыць, полюбіць яго, тады і грахоў становіцца у нашым жыцці менш. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Адзначаючы сёння гадавіну асвячэння нашага касцёла святого Казіміра ў Стоўбцах, узнясём да ўсемагутнага Бога нашыя удзячныя малітвы. Молімся, каб касцёл, які заснаваў Езус Христус, заўсёды вяшчаў Божую хвалу сярод усіх народаў. Цябе просім. Молімся за нашых духоўных пастыраў, якія працуюць пры нашым касцёле, ксяндза Пробаршча, ксяндза Кірыла, каб яны цешыліся шчодрым Божым благаслаўленнем і багатым дарам ягонай ласкі. Цябе просім. Я хочу памаліцца таксама за ўсіх святароў, якія працавалі у нашай парафіі, пачынаючы ад заснавання нашай парафіі, ад 16 стагоддзя да сённяшняга дня, за тых, хто зышоў з гэтага свету, за першага заснавателя нашай парафіі, першага заснавальніка нашай парафіі, ксяндза Ярослава. Няхай Христос адарыць іх радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Малюся таксама за ўсіх святароў, якія працавалі ў нашай парафіі, якія дзесьці працуюць зараз у іншым месцы, просячы для іх благаславення, шчодрых ласкаў. Цябе просім. Молімся, каб усе вызнаўцы Христовага касцёла верна выконвалі абавязкі свайго хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молімся за тых, хто садзейнічаў будаўніцтву нашай святыні. Я асабліва памалюся за пана Станіслава Лысага, за якога складаю найсвяцейшую ахвяру грыгарыянскую імшу, каб таксама і за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе за сваю працу. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі ўсіх дзяцей і іх бацькоў аб павазе да жыцця ненароджаных дзяцей, у інтэнцыі маці ў благаслаўлёным стане, а таксама ў інтэнцыі сужэнстваў, якія не могуць мець дзяцей, каб Бог благаславіў ім, каб маглі зачаць дзіця. Цябе просім.
Молимся за померлых Марьяна и Еву Ашмянских, Миколая Долгова, Елену Ивану Леониду, Игнация Эвелину Тумилович и Анину и Владимира Демидович, как обмытые кровью Христа были доведены до хвалы воскрешения. Тебе просим. Молимся за нас тут присутных, каб мы шановали свою святыню и клопотились про ее стан. Тебе просим. Усемагутны вечны Божа, які ўсіх людзей закликаешь до святости, выслухай молитвы своего Костела и допоможи нам жить згодно с нашим христианским покликанием праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте. Полная величина раста, ах, вера свачая Христа, дали плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Белый хлеб в руках святарских, стал Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величина раста, ах, вера спасшая Христа, даби плоды, что земля Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Святый Боже, сегодня мы вспоминаем день, в яким Ты наполнил дом Твой святостью и славой. Прими ласкаво дары, якія мы Табе приносим на гэтым святым месцы, и учини нас самих милой Табе ахвярой. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. У гору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Бо ў гэтым бачным доме, які Ты дазволіў нам збудаваць, і дзе апякуешся сваёю сям'ёю, што да Цябе вандруе, дзівосным чынам Ты паказваеш і здзяйсняеш таямніцу свайго паяднання з намі. На гэтым святым месцы Ты будуеш сабе тую святыню, якую, як жывыя камяні, складаем мы самі, і чыніш, каб касцёл, рассеяны па свеце, вырастаў у адзінае цела Хрыста і дасягнуў сваёй паўнаты ў супакоі нябеснага Єрузалема. Таму сабраныя ў Тваёй святыні, з'яднаныя з усімі святымі, мы праслаўляем Цябе, ускликаючи. Святый, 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 Он Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго,
каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего возвращения. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Станіслава, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам.
Просім, не зважай на грахі наші, але на віру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоєю воляй, адарыць яго супакоем і єднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёнае пакліканае на вячэру ягоную. Вы святыня Божия, и Дух Божий у вас живе, святый Дом Божий, и вы з'являетеся им. Противная хвала, охотися бредня, владара, что створил сусвет, принизившийся пей, и он стался для всех нас, такий малый, як холстый хлеб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, сядай на апошняе месца, каб той, хто цябе запрасіў, сказаў: дружа, перасядзь вышэй, тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзець з табою. Величай душа моя Пана, и узрадовался дух мой у Богу моим славы.
усі поколінні, но великое чини мне всемогутный, а имя Его святое, и милосердность Его с поколения в поколение над теми, кто Его боится. Показал моц своей правицы, рассеял тех, кто пыхливы сердцем, скинул могутных с трону и возвысил покорных, добром голодных насытил, а богатых нищенат отправил, принял своего слугу Израиля, памятающий про свою милосердность, обещал батькам нашим, Аврааму и его потомству навеки. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, и на веки вечные. Аминь. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, сядай на апошняе месца, каб той, хто цябе запрасіў, сказаў: дружа, перасядь вышэй, тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзець з табой. Молімся. Пане наш Божа, ва ўрачыстасць пасвячэння гэтай святыні мы склалі Табе ахвяру праслаўлення. Просім Цябе, напоўні нас нябесным благаслаўленнем і радасцю, каб наша супольнасць была годною святыняю Тваёй славы, праз Христа Пана нашага. Сідайце, калі ласка. Дорогие браты и сестры, дякуем Богу за этот год, что мы могли прожить и промолиться у новой святыни. Мы молились долго, але освяченной, консекрованной, где есть консекрованный алтарь, где володарить не только Иисус Христос у Найсвятейшем сакраменте, але Его Найсвятейшая Маті, Маті Налібокская Мадонна, як ми кажемо, де ми знайшли набаженство да Маці Божої суцяшення, де ми адшукали радость ружанцовой молитвою, молячися про заступництво той же Маці нашей, под титулом ружанцовой нашего гайца Фабіяна. Мы дякуем Богу за этот год. Нехай Бог буде прославлений і благословлений. Поважаныя, так само, что самое главное для нас, мы находимся уже который год, стараемся молиться и чинить этот тыдзень опеки Матки Божией суцяшэння для нас, які ідзе з пачатку апошняга тыдня у жніўні да першага тыдня, пачатак першага тыдня у верасні, з нагоду таго, што, як кажуць, знайдзення абраза Маці Божай суцяшэння, які вярнуўся ў нашу святыню з той разбуранай святыні. І гэты абраз знаходзіцца, мы размесцім яго ў адпаведным месцы, знаходзіцца ў нашай святыні, адноўлены, дзякую Богу за гэтую вялікую ласку, якая сталася з намі тады у 2019 годзе. Паважаныя, я таксама хацеў бы на пачатку прывітаць сястру Вольгу, якая будзе працаваць вот там, находится, якая будзе працаваць у нас, у нашай парафіі,
катэхэткай, будзе праводзіць катэхезу, і яна запісвае дзяцей на заняткі па рэлігіі. Я прашу асаблівым чынам, мы яшчэ на другі год тут памятаем, хто ў першым годзе хадзіў, але таксама добра, але вось на першы год, можа, дзе хто яшчэ заціряўся, кажуць, забыўся, згубіўся, няхай запісваецца у старэйшую групу, каб, знаеце, трэба навучыць рэлігіі зараз, бо з кожным годам усё будзе цяжэй, а потом чалавек будзе нарыкаць на вас усё жыццё, чаму вы не навучылі, далі есці, далі піць, але далі матэрыяльнае, але Бога забыліся даць чалавеку. Вось пагэтаму тая адказнасць за дзяцей, за ўнукаў, я прашу вас, пастарайцеся. Усё, можа, пройдуць гады, пройдуць часы, часамі моладасць бегае туды-сюды, але потом да Бога вяртаецца все равно. Это сколькі ўжо такіх, уже чалавек бачыў за сваё жыццё святарскае такіх здарэнняў. Калі ласка, я спрашу, запрашаю. Ёсць у нас магчымасць, ёсць і парафія дапамагае ў гэтым кожнаму, і кажуць, і не трэба нейкія там асаблівыя высілкі рабіць гэтаму, але запрашаю, каб дзеці прыйшлі на катэхезу. Вельмі запрашаю. У нас імша кожны дзень о 19:00 будзе таксама, у суботу, як заўсёды, у 9 і у 19 запрашаю. І у нас будзе таксама на вечерняй імшы, мы будем маліцца троху асабліва, будуць не шпоры заўсёды вечернія, запрашаю, і кожны дзень ёсць малітвы да Маці Божай суцяшэння. Таксама я вас прашу, у нас нагадваю, што ў гэтым тыдні ёсць першы чацвер, першая пятніца і першая субота месяц. Адпаведна, першы чацвер мы молімся і пра пакліканні да жыцця святарскага, начинаючы ад 18:00 малітва да 19 святая імша, вось час малітвы. У пятніцу просім заступніцтва Найсвяцейшае сэрца Езуса, у суботу молімся Фацімскі ружанец. І гэта ўсё распачынаем о 18 гадзіне. Дадатковая малітва для тых, хто жадае. У першы чацвер у нас ёсць святая гадзіна, якая распачынаецца ў 23:00, заканчваецца ў 24:00. Святая гадзіна – гэта на ўспамін той гадзіны, пра якую прасіў Езус у сваіх вучняў у садзе аліўным, калі трываў на малітве перад сваёй мукаю і смерцю. Таксама у нас ёсць гадзіна міласэрнасці ў капліцы ў Жацерава. Калі ласка, запрашаю, хто жадае, хто мае такую магчымасць, я ведаю, але, можа, неяк настроім там калісьці яшчэ тоже воко усявідзяшчае, як кажуць, інтэрнэт называецца. Вось, о 15 гадзіне мы там распачынаем малітву, здесь трывае каля 2 гадзін, гэта малітва, гэта і каронка, і адарацыя, і таксама потом святая імша. Запрашаю. Вось гэта, што тычыць першага тыдня, адпаведна, у нас заўтра наступная першая нядзеля, адарацыйная нядзеля. У нас выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, працэсія навокал касцёла, таксама запрашаю. У нядзелю 7 верасня адбудзецца замена таямніц жывога ружаньца. Сёння пры касцёле працавала дзіцячая гульнявая пляцоўка, падарунак дабрачыннага таварыства «Карытас» Мінска-Магілёўскай архідыцэзіі. Я вельмі дзякую нашым валанцёрам, якія маладцы, знаеце, вельмі добра падрыхтавалі забавы, конкурсы, салодкі пачастунак для тых дзяцей, якія прыйшлі. Прыйшло, я, насколькі ведаю, больш як 40 дзяцей, каля 50 дзяцей было тут. Удзельнічалі ў гэтым дзіцячай гульнавой пляцоўцы. Пагода была вельмі добрая, дзякуем Богу. У нас уже наладжана гэта такая палатка, адразу становіцца. Сама, кажуць, дзякую тым, хто падрыхтоўваў.
Вось, нехай Бог благословляе. Заўтра паблагаславім мы таксама школьныя падручнікі на кожнай святой імшы і капліцах, і таксама ў Новым Свержні. Як кажуць, з гэтага дня мы распачынаем у касцёле наш тыдзень малітваў да Маці Божай суцяшэння, закончым у наступную нядзелю, за тыдзень. Сёння молімся ў інтэнцыі ўсіх бацькоў і дзяцей, павазе да жыцця ненароджаных дзяцей, і ў інтэнцыі маці ў благаслаўлёным стане. Просім таксама за тых сужэнцаў, якія не маюць дзяцей, каб Бог благаславіў ім, каб маглі нарадзіць у сваіх сем'ях дзяцей. Памолімся за іх, за Маці Божай суцяшэння. Я запрашаю ўсіх да актыўнага ўдзелу ў набажэнствах, тым больш, што на гэтым тыдні, як я ўжо сказаў, першы чацвер, пятніца і субота. І таксама вось гэта вельмі важна. Пастараемся за час прыходзіць на святую імшу вечарам. Я буду старацца выстаўляць найсвяцейшы сакрамент, каб было і пры адарацыі ўсе нашыя малітвы. А есть за што памаліцца, дарагія браты і сёстры. Не толькі за клопаты, але есть таксама і падзякаваць Пану Богу. Поэтому помолимся асаблівым чынам за сям'ю Гарбацевич з нашай парафіяне. Я вас вельмі прашу помоліцца за іх моцна, за вось ты. Нехай Бог дасць ім суцяшэнне, нехай Пан Бог узгляне на іх сваёй міласэрнасцю таксама у іх трагедыі. Я хочу таксама падзякаваць вас за працы пры касцёле і ахвяраванні вашыя. Мы сёння, я так троху папрасіў, каб мы бачылі, што робіцца ў нас эта частка алтара. Я думаў, толькі Паша прывязе одну частку, паставіў, ён з размаху прывез амаль 2 часткі, сказаў, што пры гэтым ксёндз золата закончылася, яшчэ трэба. Яно прыгожае, бліскучае і каштуе таксама. Вось, я вам дзякую, хто яшчэ там трэба 3 пачачкі. Я вам дзякую тым, хто і дапамагаў мне ў гэтых справах. Як я ўжо сказаў, што мы все ж таки, можа, больш так ініцыятыва з мяне паходзіла, але было бы добра мець у парафіі арган, сапраўдны духавы арган. І кажуць, вырашаем гэтую справу. Дзякую таксама вам, хто мог за ахвяраванні. І некаторыя яшчэ раней прыносілі ахвяраванні на арган. Я гэтыя ўсе грошы адаслаў. І так сталася, што я мог трошачкі пазычыць з ідэяй, што я до конца года аддам, пастараюся. Але гэта, я думаю, мы ў стане будзем гэта зрабіць. Вось, буду прасіць таксама маіх ахвярадаўцаў, каб дапамаглі, пакуль, патрошачкі, хтосьці дапамагае. У нас, кажуць, збудавалі мы касцёл, будуем такі цудоўны алтар, і будзе арган, у нас яшчэ тады будзе больш людзей прыходзіць, так старацца, глядзець, слухаць уважліва. Якасць павысіцца нас, веруючых, тады, знаеце, музыка, хто спявае, той 2 разы моліцца, а як на аргане граюць, так вообще моляцца і моляцца, а арганісткі тады 5 раз моляцца за раз, понимаете, там арганісткі тады цудоўныя становяцца. Вось, заўтра, у дзень кансекрацыі нашага касцёла, на святую імшу в 11:00 прыедзе нунцый апостальскі арцыбіскуп Іняціо Чефалія. Калі ўжо сёння былі на мшы, але калі хто жадае заўтра прыйсці, запрашаю таксама. Вось гэта усе аб'явы, а зараз прыміце Божае благаслаўленне. Мы не маліліся да Міхала Арханёла. Святы Арханёле Міхале, беражы. Pan z wami. Z
схіліце галовы на благаслаўленне. Бог, валадар неба і зямлі, які сёння сабраў нас, у дзень успаміну пасвячэння гэтай святыні, няхай шчодра дорыць вас сваім благаслаўленнем. Бог, які пажадаў сабраць усіх рассеяных дзяцей у сваім Сыне, няхай учыніць вас сваёй святыняй і месцам прабывання Духа Святога. Няхай Дух Святы ачысціць вашыя сэрцы і няхай заўсёды прабывае ў вас, каб вы дасягнулі вечнага шчасця разам з усімі святымі. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Фабияне наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях звоління покажи, край наш от гріха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печи оборонца, наш час воління покажи, край наш от гріха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печи оборонца, наш час воління покажи, край наш от гріха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях обраних слугах Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширались род братов и сестер в познании имя Твоего святого, обвещаючи Слово Твое и уделяючи святые сакраменты. Одари лаской хвали алтара славу Твоего Отца Фабияна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу общину від нападків злого духа. Про Христа, Пана нашого. Амен.